Пакуль у грамадзянскім адзенні, а хутка прымераць форму пагранічнікаў. Сярод тых, хто 1,5 года воінскай службы правядзе на варце межаў краіны, 19-гадовы Дмітрый Карпович. Родную вёску Горск Бярозаўскага раёна пакінуў яшчэ падчас вучобы ў брыскім чыгуначным ліцэі. Праваднік па спецыяльнасці ў новым амплуа бачыць шмат падобнага з будучай прафесіяй. И не только у погонах. Проводник тоже идет контроль всего, и бахранцы тоже, через границу тоже должен быть контроль, поэтому туда пошел. Мне предложили, я пошел. В армию, как говорили раньше, сейчас говорят, делал себя мужчину, И после армии легче устроиться куда-нибудь даже. И калі сваю працу правадніка Дмітрый пакуль яшчэ адчуць не паспеў, войскі папаўняе адразу пасля вучобы, не выключае магчымасці, што на мяжы застанецца пасля тэрміновай службы, ужо на кантракце. Выбраць род войскаў сумежны са спецыяльнасцю атрымліваецца не заўсёды. Прычын некалькі, па-першае, не ўсім дазваляе стан здароўя, які канчаткова перад адпраўкамі правярае медкамісія. Па-другое, у ваенным камісарыяце ўлічваюць патрэбы саміх войскаў, дзе і ў якім раёне солдат не хапае, там у большай ступені і ўзмацняюць новобранцами. Куда чаще, скажем, стремятся ребята попасть служить. Это традиционно уже у нас силы специальных операций, войска специального назначения, ну а также органы пограничной службы, плюс отдельные воинские части вооруженных сил. Прохождение службы в резерве, как и замены воинской службы на альтернативную законодательством, предусмотрено. Данное решение принимается призывными комиссиями на основании документов, поступивших в адрес призывных комиссий, а также изучение других обстоятельств и оснований, которые могут возникнуть при принятии решений призывных комиссий. Месца праходжання альтэрнатыўнай службы прадастаўляе камітэт па працы, занятасці і сацыяльнай абароне. Падчас вясновага прызыву 2020 замяніць вайсковую справу такім чынам пажадаў толькі адзін чалавек з Брэсцкай вобласці. А значыць, большасць прызыўнікоў разумее, чаму службу называюць абавязкам радзіме. Это определенный этап жизни, это как учеба какая-то. Я отучился в школе, отучился в профессиональном техническом лицее, сейчас пойду в армию. Все как относятся, волнуются, переживают, но я не вижу сейчас. Это раньше служили далеко, а сейчас все служат не так и далеко. Определили меня в погранвойска. Это было мое собственное желание. Я с детства хотел, мечтал. Желание возникло, когда я первый раз поехал за границу, в Польшу. Не знаю, собачки. Все эта тематика мне была по душе. Новае папаўненне войскаў каля 1000 салдат тэрміновай службы з усёй вобласці. Першыя адпраўкі пачаліся 11 мая. Канчаткова свае службовыя месцы на бліжэйшыя 1,5 года ці год, калі атрымаў вышэйшую адукацыю, прызыўнікі зоймуць да 29 мая. Уладзіслаў Бондар, Алексей Рыбкін, тэлерадыёкампанія «Брэст».